Мяжа між Беларусью і Літвой застанецца закрытая як мінімум да серады 29 кастрычніка. Аднак урад Літоўскай рэспублікі заяўляе, што рашэнне гэтае можа стаць доўгатэрміновым. І, уласна, прычына ў гэтых гібридных атаках з лукашэнкаўскага боку, сярод іншага запуск гэтых шароў з цыгарэтамі, праз якія ўжо некалькі дзён запар спынялася праца віленскага аэрапорту ды памежных пунктаў пропуску. Ну і паводле прэм'ер-міністркі Інгі Ругінені, мяжа закрытая на невызначаны тэрмін, але для дыпламатаў і грамадзянаў еўразвязу будуць зробленыя выняткі, яны змогуць вярнуцца дадому. Толькі ў кастрычніку праз перашкоды ў паветры ў літоўскіх аэрапортах было сарвана больш за 170 рэйсаў. Пацярпелі 27 тысяч пасажыраў. Апазіцыя абвінавачвае ўрад у слабасці і кажа, што краіна можа страціць прывабнасць для бізнесу і турызму. Урад жа падкрэслівае: бяспека краіны – галоўны прыярытэт. Ужо зараз да нашага эфіру далучаецца галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Франак, вітаю цябе. Вітаем. Добрый вечер. Літаральна перад пачаткам эфіру я пабачыў, што Святлана Ціханаўская выпусціла відэа на расійскай мове, у якім звяртаецца да чыноўнікаў у Беларусі, каб яны не ўдзельнічалі у розных правакацыях, не дапамагалі рэжыму ізалёўваць беларусаў. Аднак усё ж такі хацеў цябе распытаць падрабязней, якое стаўленне офісу Святланы Ціханаўскай да гэтага рашэння ўраду Літоўскай рэспублікі аб закрыцці мяжы? Ну, тут першую чаргу стаўленне да правакацыяў з боку рэжыма, тому што рэжым мэтанакіравана эскалюе сітуацыю, запускаючы альбо дазваляючы запускаць гэтыя шары, пераследуючы тры мэты. Гэта палітычная мэта – аказаць ціск на Літву. Маўляў, калі вы не будзеце са мной размаўляць, калі працягнеце ціснуць, то я буду ўсё больш і больш шароў запускаць. Другая мэта – гэта ваенная, гэта праверыць сістэмы бяспекі. Тут яны могуць праверыць, як рэагуюць, як хутка рэагуюць, якія сістэмы абароны ёсць у Літвы. Ну і трэцяя мэта, якая афіцыйна публічная, гэта эканамічная, таму што менавіта праз гэтую кантрабанду Літва губляе мільёны еўра. Ну і Літва вымушаная абараняцца. І яна абараняецца як можа. Як яна можа абараняцца? Гэта спыніць транзіт, гэта накласці яшчэ большыя санкцыі, гэта узмацніць крымінальнае пакаранне для тых з літоўскага боку, хто дапамагае гэтай кантрабандзе. І сама мяжа – гэта найбольш моцны і балючы для Лукашэнкі інструмент. І мы памятаем, што гэты інструмент, гэтую санкцыю, як закрыццё мяжы, ўжо выкарыстоўвала Польшча. Ну і ў выніку рэжым так-сяк пайшоў на нейкія змякчэнні і саступкі. Зараз гэтую меру выкарыстоўвае Літва, таму што тут не толькі інтарэсы Лукашэнкі, але таксама інтарэсы, напрыклад, Расіі і ўсіх тых гандляроў, якія возяць тавары транзітам у Калінінград праз Літву. Гэтыя інтарэсы таксама закранутыя. Франак, паслухай, ну, пакуль што мы бачым з захадаў, якія рэалізоўваюцца, гэта якраз закрыццё пунктаў пропуску на літоўска-беларускай мяжы, якое найперш закранае, ну, вось, пасажыраў, напрыклад, аўтобусаў альбо легкавікоў і так далей. А пра перапыненне нейкай таварнай плыні альбо пра перакрыццё, вось, блакаду Калінінграда, напрыклад, ну, прынамсі не чутно. Ці наколькі сур'ёзна разглядаецца, ці могуць гэтыя захады ўсё-такі быць прынятыя, альбо зноўку абыдзецца ударамі па пасажырах, як бы, ну і ўсё, што маглі, то і зрабілі. Не, памежныя пункты прыпыненыя і таварныя злучэнне, і грузавікі, сотні тысяч грузавікоў не могуць перасякаць мяжу. У першую чаргу гэта эканамічны ціск. Пасажыры не могуць перасекчы, таму што немагчыма раздзяліць. Па еўразвязаўскіх рэгуляцыях, калі ты закрываеш мяжу з прычыны нацыянальнай бяспекі, ты закрываеш яе для ўсіх, але ты павінен пакінуць гуманітарныя калідоры. Гэта для дыпламатычных місій, для тых, хто пражывае ў гэтай краіне, для уласнікаў гуманітарных візаў, яны павінны заставацца. Але немагчыма, напрыклад, раздзяліць, закрыць мяжу толькі для транзіту, але, напрыклад, дазволіць для пасажыраў. Для гэтага патрэбны кансэнсус усіх 27 краінаў еўразвязу, і гэта зойме вельмі вялікі час, і ўпэўнены, што гэта не атрымаецца. Таму Літва робіць гэтую радыкальную меру, закрываючы цалкам мяжу, і ў першую чаргу гэта б'е па эканамічных інтарэсах. На жаль, тут беларусы зноў, гэта такі collateral damage, так? Гэта, ну, дадатковы не, на жаль, як это... удар, які атрымліваюць беларусы праз дзеянне рэжыму Лукашэнкі, але не беларусы ёсць мэтай гэтага удару. Все-таки мэта – это эканамічна ударыць Лукашэнку. І, ну, гэты удар працаваў у выпадку з Польшчай, і паглядзім, ці ён спрацуе ў выпадку з Літвой.
Власне, наконт гэтага ўдару па рэжыме у нас ёсць сведчанне прэм'ер-міністркі Літвы Інгі Ругініене, якая адзначыла, што закрыццё мяжы з Беларуссю гэта не толькі пытанне бяспекі, але ўласна і выразны сігнал Менску. Давайте разам паслухаем, а потым вернемся да нашай размовы. Таким чынам мы дасылаем сігнал Беларусі, што не пацярпім тут ніякіх гібридных атак і прымем усе самыя строгія захады для спынення падобных нападаў. Франак, вось ты таксама добра патлумачыў, чаму літоўскія ўлады прынялі такое рашэнне, што вось яны вядома, што суверэнныя краіны маюць права дбаць пра сваю бяспеку, як лічыць патрэбным. Аднак з беларускага нацыянальнага інтарэсу добра, каб беларусы былі як найменш ізаляваныя ад захаду. Ці офіс Святланы Ціханаўскай неяк здольны пралабіяваць вось гэты пасыл да ўраду Літоўскай Рэспублікі? Мы камунікавалі ўвесь мінулы тыдзень пра магчымыя крокі ў адказ. Мы думалі, што на першай правакацыі, якая была на пачатку мінулага тыдня, што гэтыя шары спыняцца, таму што тады была моцная рэакцыя Літвы, тады была нота лукашэнкаўскаму МЗС, але шары кулі пачалі запускацца ўсё больш цягам выходных, пятніца, субота, нядзеля, гэта ўсё працягвалася. І, натуральна, у Літве трэба было рабіць крокі ў адказ. І наступны моцны крок у адказ гэта гэтае закрыццё мяжы. І мы камунікавалі, што у выпадку, калі будзе закрыццё мяжы, нам важна, каб было захаванае пасажырскае злучэнне, як мінімум, каб былі захаваныя гуманітарныя калідоры. І гэта выконваецца. І зараз вот гуманітарныя калідоры, калі людзі ў надзвычайных сітуацыях, калі людзі па гуманітарных візах, калі людзі з літоўскімі ці еўрапейскімі ВНЖ, яны могуць вяртацца ў Літву. Але, напрыклад, все роўна гэта не тычыцца тых, у кого шэнгенскія візы альбо турыстычныя візіты. Насамрэч это будзе спынена, прынамсі на той час, пакуль мяжа будзе закрытая. Я спадзяюся, і мы побачым сёння вечарам і заўтра вечарам, ці гэтыя запускі правакацыі з боку рэжыму працягваюцца. Калі яны працягваюцца і калі яны працягнуцца, то мяжа можа быць закрытая на доўгі час. Можа быць на дні, можа быць на тыдні. Калі ж гэтыя запускі спыняцца сёння, заўтра, паслязаўтра, то мяжу і адкрыюць. Тут зараз мяч на баку Менску. І менавіта Менск, ён прывёў і дзеянні Менску, і рэжыму Лукашэнкі прывялі да закрыцця мяжы. Але, безумоўна, наш нацыянальны інтарэс, каб межы заставаліся адкрытыя. Наш нацыянальны інтарэс, каб Беларусь камунікавала з Еўропай. Для нас это мяжа з свабодным светам, каб беларусы маглі ездзіць, камунікаваць, вяртацца і выязджаць. Гэта наша мэта. Але мы разумеем, што зараз, калі ідзе вайна, гібридная вайна з боку Лукашэнкі, рэальная вайна з боку Расіі супраць Украіны, то мы сапраўды ўзятыя як народ, як грамадства ў закладнікі, і мы, на жаль, праз дзеянні Пуціна і Лукашэнкі з вамі вымушаныя цярпець. Франак, калі мы ўжо не першы раз называем беларусаў закладнікамі ў гэтай сітуацыі, то грэх не спытаць, ці неяк змяняецца настроі адносна беларусаў у Літве на сённяшні дзень, таму што нават калі ўзяць сітуацыю з офісам Святланы Ціханаўскай пасля змяншэння ўзроўню аховы, выказваліся думкі, што вось Літва, магчыма, спрабуе пра штосьці там дамовіцца з Лукашэнкам, магчыма, пад ціскам Амерыкі, магчыма, самастойна. І вось давайце гуляць, а апазіцыя, дымсілы, яны тут замінаюць. Давайце іх як-небудзь выціскаць. Цяпер, калі Лукашенко яшчэ больш вось эту сітуацыю радыкалізуе, ці змяняецца стаўленне да беларусаў, скажем, напрыклад, у лепшы бок, таму што гэтыя людзі змагаюцца якраз з нашым літоўскім ворагам. Гэтыя людзі змагаюцца за Беларусь, якая не будзе ствараць такіх праблем. Ці ёсць вось нейкія змены ў стаўленні? Па-першае, тая канспіралогія, што там нешта амерыканцы папрасілі, ці нейкія там перамовы на баку паміж Літвой і Менскам вядуцца, і таму стаўленне беларусаў пагаршаецца, і офіс Ціханаўскай, гэта канспіралогія, я ў гэта не веру. Але тое, што стаўленне да беларусаў пагаршаецца, гэта відавочна, і яно пагаршаецца праз дзеянні Лукашэнкі, таму што для сярэдняга літоўца, для яго падзеі 2020 года гэта сівая даўніна, і гэта ўжо забываецца і забылася. Але яны чуюць, Беларусь запускае шары, правакацыя, пагрозы, вайна, і гэта экстрапалююць на ўсіх беларусаў, у тым ліку на тых беларусаў, якія жывуць у Літве. І для нас ужо задача, вельмі складаная задача патлумачыць, што тыя беларусы, якія жывуць у Літве, яны змагаюцца з рэжымам Лукашэнкі. Наша задача скінуць рэжым Лукашэнкі, таму што пакуль мы яго не скінем, гэтыя правакацыі будуць працягвацца. Але каб гэтую інфармацыю данесці, трэба рабіць вялікую працу штодня, і, на жаль, як мы бачым, все роўна вот гэты прапагандысцкі наратыў і вось гэтае абагульненне, но все-таки дамінуе ў літоўскім грамадстве, інфармацыйнай прасторы. І ў цэлым ёсць страх перад вайной,
І адпаведна ну, беларусы і іншыя мігранты, якія прыбываюць у Літву, яны вось гэты страх персаналізуюць, персаніфікуюць для літоўскага грамадства. Таму стаўленне, безумоўна, мы назіраем, што яно пагаршаецца. З ім можна працаваць. З боку палітыкаў, конечно, ёсць падтрымка, з боку ўраду ёсць падтрымка. Нічого, што тычыцца там статусу, нейкіх легальных умоваў для знаходжання беларусаў не мяняецца. Тут усё па-ранейшаму. Але ў цэлым такая напружанасць у літоўскім грамадстве ў дачыненні да беларусаў, у тым ліку, яна, безумоўна, ёсць. І прапаганда, яна яшчэ і падкідвае дроваў вось гэтымі всякімі літвінізмамі, правакацыямі, падсвечвае розныя скандалы, плюс укідвае, што вось беларусы там не вучаць літоўскую мову, не паважаюць Літву, і гэта ўсё зноў жа для сярэдняга літоўца гэта ўсё стварае такі негатыўнае ўспрыманне беларусаў як грамадства. Франек, цягам нашай размовы пра закрыццё мяжы ты двойчы згадваў польскі досвед. Мы памятаем, што ў верасні на 2 тыдні ў сувязі з вучэннямі захада 2025 афіцыйная Варшава закрывала Тэрэсполь. Гэта апошні пункт пропуску для пасажырскага руху. І ты сказаў, што гэта вось быў такі досвед, які паказаў, што вось ўсё ж такі Польшча можа чагосьці дабіцца. А ў мяне пытанне, а чаго тады Польшча дабілася? Таму што з таго, што мы бачым публічна ў інфармацыйнай прасторы, Лукашенко не пайшоў на саступкі. Анджэй Пачобут дагэтуль знаходзяцца ў вязніцы. Нашыя журналісты з нашага тэлеканалу дагэтуль некаторыя застаюцца ў вязніцы, у тым ліку Каця Андрэева. І пагадоў колькасць атак мігрантаў таксама павялічылася, гэта матэматычны факт. Што далі гэтыя 2 тыдні, акрамя нязручнасцяў для беларусаў? Ну, зноў жа, яны ударылі эканамічна. Яны закранулі інтарэсы Китая і Расіі. Яны паслалі яўны сігнал з боку Польшчы ў Менск, што калі вы далей працягнеце правакацыі з дронамі, з мігрантамі, з арыштамі польскай меншасці, мы далучым усе інструменты, у тым ліку эканамічнага ціску. І Кітай таксама націскаў на Менск, і пра гэта вядома, і пра гэта гаварылася ў пабліку, што ён сыграў сваю канструктыўную ролю. Пасля гэта сапраўды зменшылася колькасць правакацыяў на мяжы, так былі інцыдэнты з дронамі, але Менск спрабаваў усяляк адбяліць, і нават Менск інфармаваў, калі дроны ляцелі над тэрыторыяй Беларусі ў бок Польшчы. І гэта таксама польскі бок пабачыў як такую саступку. У прынцыпе, у Літве таксама кажу, што апошнія тыдні вось да сітуацыі з балёнамі, таксама, што Менск пайшоў на саступкі, інфармаваў пра мігрантаў, пра тое, што збіраюцца перасекаць мяжу. То бок Менск таксама закідвае, спрабуе гуляць вось у гэтую гульню, што мы тут не вінаваты, што гэта вось нейкія трэція асобы альбо Расія нешта робіць, а мы вось гатовыя забяспечыць вашу бяспеку, калі вы пойдзеце нам на саступкі, будзеце з намі супрацоўнічаць. Гэта такая брудная гульня Лукашэнкі, брудная і цынічная гульня Лукашэнкі. Ясна, што Польшча закрыццём мяжы не дабілася вызвалення Пачобута, відавочна, не дабілася спынення міграцыйных атак, але на пэўны час іх колькасць знізілася. Галоўнае, што Польшча паказала, што гатова выкарыстоўваць гэты інструмент як закрыццё мяжы для грузаў у будучыні, калі гэтыя правакацыі з боку Менску паўторацца.